што Лукашенко расказаў пра Сяргея Ціханаўскага, якога міністра ён звольніў і чаму, а таксама што беларускія ўлады абяцаюць жанчынам і якую справу раскручвае камітэт дзяржаўнай бяспекі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко загаварыў пра Сяргея Ціханаўскага, беларускіх жанчын і таямнічую здзелку з амерыканцамі. Сёння ў Палацы Незалежнасці прайшла вялікая нарада з удзелам віцэ-прэм'еркі Наталлі Пяткевіч, міністра аховы здароўя Аляксандра Хаджаева ды нядаўна прызначанага міністра працы Андрэя Лабовіча. Чыноўнікі прадставілі Лукашэнку даклад наконт правядзення ў Беларусі экстракарпаральнага апладнення ці проста эко, але той нечакана адрэагаваў на гэта хамскімі попроками у бок белорусских мужчин. Женщины говорят, что тема нашего обсуждения сегодня неординарная и значимая. Наверное, неординарная, наверное, значимая. Но такого позорища для мужиков трудно придумать. Или, может быть, я ошибаюсь. Женщина не может родить. Ни от кого. Мы уже начали придумывать некие искусственные методы, назовем их так. Цяпер у Беларусі жанчынам, якія не могуць завесці дзіця, прадастаўляюць адну бясплатную спробу эко, але ж магчыма дазволіць і другую, пра што і гаварылі на гэтай нарадзе. Прычым Лукашенко адразу пачаў фанабэрыцца. Маўляў, гэта я асабіста зраблю жанчынам такі падарунак за свае грошы. Это я женщинам подарю, соберу эти деньги и подарю. Ну что это за деньги? 6 миллионов мы не можем найти для женщины, чтобы ее осчастливить. Сёння працэдуру эко робяць толькі жанчынам да 40 гадоў, але па новым праекце ўзрост хочуць падняць ажно да 49, і Лукашенко гэта падтрымаў, нечакана згадаўшы спявачку Аллу Пугачеву. Знаете, я сразу вспоминаю Аллу Пугачеву, которая каким-то образом двоих. И тут от церкви до последнего человека начали костылять ее. А я говорю, какая молодец! Что она родила, и детки, говорят, хорошие. Прычым ён прызнаўся, што такі ліберальны падыход у яго з'явіўся пасля размовы з нейкай знаёмай жанчынай. Так вот, идея эта, кстати, это не у меня родилась. Когда уже ко мне обратилась одна из женщин и рассказала о проблемах этих, я понял, что у нас с ним все в порядке. И поручил более либерально внести проект указа для решения этих вопросов. То есть это исходило от женщин, это я не придумал этот вопрос. Але ж самае цікавае пачалося пасля нарады, бо Лукашэнку па ўсёй бачнасці было шмат чаго расказаць пасля учорашняга візіту да яго амерыканцаў. У кабінет хуценька нагналі прапагандыстаў, ну Лукашенко і пачаў. Ён пахваліўся, што ўжо пэўны час прапрацоўваецца нейкая вялікая здзелка паміж Беларусю і Злучанымі Штатамі, але ж ніякіх падрабязнасцяў больш не агучыў. Таксама Лукашенко расказаў, што амерыканцы думаюць над купляй нежанскага рудніка калійных соляў, які знаходзіцца ў Любанскім раёне. Гэта другое прадпрыемства ў Беларусі па здабычы калійнай руды і вытворчасці калійных угнаенняў. Пры гэтым Лукашенко адзначыў, што для Злучаных Штатаў вялікае значэнне мае пытанне цаны. Цытата. «Яны багатыя, але плаціць вялікія альбо нармальныя грошы не хочуць. Усё хочуць за бясплатна». Канец цытаты. Лукашенко заявіў, што выставіў мінімальную цану за нежанскі руднік у 3 мільярды даляраў. Акрамя таго, амерыканцы ўсё ж дамовіліся з Лукашэнкам, каб ён адпусціў польскія і літоўскія грузавікі. Але Лукашенко і тут застаўся сам сабою і паведаміў, што вяртае фуры выключна таму, што яму стала шкада звычайных людзей, але выставіў і умову. Нейкія грошы за тыя грузавікі ён атрымаць усё ж хоча, але ўжо кажа, што цэннік будзе нашмат ніжэйшым, чым агучаныя раней 120 еўра ў суткі. Ну і таксама Лукашенко не змог стрымацца і пералічыў усе свае прэтэнзіі да літоўцаў. А вы такие-сякие. Ну тогда я говорю, а вы? Пожарные машины арестовали? Ну мы решили эту проблему. Пожарные машины уже у нас. Вы, говорю, закрыли границу, ехать некуда. Вы у нас санаторий там фактически забрали, чернобыльцев мы там лечили. Вы порт наш, куда мы деньги вкладывали, вы забрали? Какие вы к нам имеете претензии? Мы могли бы конфисковать эти машины. Я говорю, отдадим колхозы, сено будут возить там
эти рулоны. Затым жа Лукашенко расказаў пра аперацыю сваіх сілавікоў па затрыманні кантрабандыстаў на мяжы. Хоць ён упарта і адмаўляе сваю датычнасць да цыгарэтнай кантрабанды і метэазондаў, але ж цяпер нечакана даў каманду міліцыі ўсё гэта спыніць. Падобна, што такі разварот адбыўся таксама дзякуючы амерыканцам. Але як бы тое ні было, Лукашенко заявіў наступнае, цытата: «Міністр Кубракоў мне даклаў пра завяршэнне аперацыі. Яны затрымалі 5 нашых беларускіх кантрабандыстаў просто на мяжы. Нашы у кагосьці са сваякоў купілі дом, заплацілі нейкія капейкі. І ў гэтым доме пачкі цыгарэт, балон, якім запраўлялі зонды, і ўсё для перакідвання. Міліцыя іх затрымала. Бандыты. Яны былі асуджаныя не адзін раз. Сапраўдныя бандзюганы». Канец цытаты. Ну і акрамя таго, Лукашенко таксама пахваліўся, што ўжо атрымаў ад Дональда Трампа асабістае запрашэнне сустрэцца ў яго дома ў Фларыдзе, а таксама пачаў апраўдвацца, чаму не паехаў у Вашынгтон на пасяджэнне новастворанай трампаўскай рады міру. Па словах Лукашэнкі, ён быў надта заняты праверкай сваіх вайскоўцаў. Ну вы же видели, я вздыбил всю армию. Каждый день вечером мне группа, которая контролирует и реализует мои замыслы, докладывает о ходе этой неожиданной, действительно впервые в истории такой масштабной проверки. Ну и как я мог улететь? Мне что, остановить этот процесс? Нельзя. Были там и гадости, которые европейцы планировали, но это мы могли обойти. Я, естественно, мимо Европы полетел бы, и никакие пакости и гадости. Безопасность. Я даже не думал, это беглые наши взвыли, Лукашенко испугался. Ну, я не испугливый, я даже не думал о какой-то безопасности. Я летел, ну, не к друзьям, к своим, но к людям, которые хотели меня видеть, и тот же президент Трамп. Скончылася ўсё гэта развагамі Лукашэнкі пра вызваленых палітвязняў і 20-й год, які баліць яму і па сёння. 20-го года, мужики, в Беларуси не будет. Почему? Да не потому, что я за власть держусь, или вы там уже с президентом свою судьбу связали. Не поэтому, а потому что мы сегодня понимаем, что хотели разрушить и перевернуть страну. Это был удар не только по нам, но и по нашим детям. По детям, по внукам. Я это допустить могу? Нет. Я для этого и президент. І тут ужо Лукашенко па-сапраўднаму завёўся, як звычайна пачаўшы абражаць сваіх апанентаў. И наши потирают руки, рады, что американцы освободили их сообщников. Лохушки, Тихушки, Бабарики и Колесников. Это же высший уровень. Это их люди, через которых шло финансирование, которые дурили тут нам и нашим людям голову, а очумелые за ними шли. Эти очумелые сейчас никому не нужны. Никому. Паводле Лукашэнкі з амерыканцамі ён гаварыў і пра Сергея Тихановскага. Ну, что сделал там Сярожа Тихановский? Что он сделал? Разрушил. Эти мне говорят, я говорю, где он? У нас. Я говорю, что он у вас там делает, не знаем, но лучше бы не было. Вы представляете? Падсумаванне ўсяго гэтага было наступным. Поэтому вы не переживайте, что мы их выпустим. Все здесь под контролем. Мы больше не допустим 2020 года. Я не хочу бегать с автоматом по улице. За палітыку быў асуджаны паплечнік Олега Гайдукевіча, які трымаў у Мінску стриптиз-клуб. Дмітрый Бурак называў сябе бізнес-анёлам, балатаваўся ад ліберальна-дэмакратычнай партыі ў парламент і ў Мінскі гарадскі савет дэпутатаў, але ж абодва разы нікуды не трапіў, затое адзначыўся як адзін з самых багатых кандыдатаў. Сам Бурак расказваў, што 10 гадоў адпрацаваў на дзяржаўнай службе, а пасля пайшоў у бізнес і займаўся монтажом вентыляцыі, пасля ліфтамі, а затым укладаўся і ў IT-сферу. Сярод іншых яго актываў ёсць стриптиз-клуб «Джентльмен's House», які знаходзіцца на Зыбіцкай. Цяпер жа Бурак нечакана трапіў пад крымінальны пераслед. Ці быў ён у СІЗА, невядома, але паплечніка Гайдукевіча нечакана абвінавацілі ў садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці. Па гэтым артыкуле судзяць сотні чалавек, затрыманых па справе беларускага гаюна, але пакуль не ясна, ці ў Бурака было такое ж абвінавачанне. У выніку ў калонію яго не адправілі, прысудзіўшы хатнюю хімію.
Лукашенко працягвае ганяць сілавікоў, і акрамя вайсковых вучэнняў бесперапынна ідуць і міліцэйскія. Цяпер спецназ і АМАП адправілі на палігоны адпрацоўваць вызваленне закладнікаў, супрадзеянне беспілотнікам і, канешне ж, падаўленне і разгоны пратэстаў. У выніку сілавікі пахваліліся, што маюць чоткія алгарытмы дзеянняў на выпадак і народных хваляванняў і рознага роду дыверсій. Тым часам беларускімі кнігавыдаўцамі працягваюць займацца ажно спецслужбы Лукашэнкі. Цяпер стала вядома, што арыштаваных па справе кнігароў перавялі ў СІЗА КДБ, прычым, мяркуючы па наяўнай інфармацыі, зняволеныя не толькі Зміцер Колас, Алесь Яўдаха і Вацлаў Богданович, але і дачка Богдановича Вікторыя. Яе вызвалілі, але пасля зноў затрымалі. Падобна, што цяпер КДБ спрабуе зляпіць нейкую агульную справу выдаўцоў і распаўсюднікаў кніг, бо 3 сакавіка камітэт прызнаў экстрэмісцкім фармаваннем кааліцыю друкаваных выдавецтваў, куды паводле спецслужбаў уваходзілі фонд «Камунікат.орг» і выдавецтвы Янушкевіч і Логвінаў. У рэальнасці ж ніякай кааліцыі як адзінай арганізацыі проста не існавала, але ж у выніку арыштавалі ўсіх тых, каго аднеслі да дзейнасці той так званай кааліцыі і хто знаходзіўся ў Беларусі. Гэтае рашэнне КДБ стала працягам масавых затрыманняў выдаўцоў і кнігараспаўсюднікаў у Мінску, якія адбыліся ў лютым. Тады ўсіх затрыманых спачатку адправілі на суткі па адміністратыўных пратаколах, складзеных як звычайна з надуманых падстаў, а цяпер усё працягнулася крымінальнай справай. Стала вядома, што былі затрыманыя святары, 2 евангельскія прасвітары і ксёндз Анатоль Парахневіч, пробашч парафіі ў Альковічах Мінскай вобласці. Па інфармацыі праекта «Хрысціянская візія», у сярэдзіне сакавіка таксама былі затрыманыя 6 чалавек. Вядома, што 2 затрыманых адпусцілі пасля допытаў, а 4 дагэтуль застаюцца за кратамі. Таксама былі затрыманыя 5 украінскіх бежанцаў, якім дапамагалі цэрквы. У чым абвінавачваюць людзей, пакуль невядома. Памёр легендарны акцёр Чак Норрис. 10 сакавіка ён адсвяткаваў свой 86-й дзень народзінаў і пасля выкладываў відэа з трэніроўкамі. Але ж сёння стала вядома, што былую зорку баевікоў экстрана шпіталізавалі. Афіцыйную прычыну смерці акцёра пакуль не агучваюць. Лукашенко звольніў апальнага міністра. Ён падпісаў указ, паводле якога Сергей Масляк вызвалены ад пасады міністра прыродных рэсурсаў з наступнай фармулёўкай. У сувязі са здзяйсненнем правіны, несумяшчальнай са знаходжаннем на дзяржаўнай грамадзянскай службе. І гэта не дзіўна, бо Масляк гэта той самы міністр, якога нядаўна арыштавалі за карупцыю і пасадзілі ў СІЗА КДБ. З'явіліся нечаканыя падрабязнасці пра зніклую паплечніцу Паўла Латушкі Анжаліку Мельнікаву. Цяпер у сацыяльных сетках пачалі гуляць скрыншоты, дзе яна з новай фрызурай нібыта займаецца спортам у мінскай спортзале сеткі Джым-24. Журналісты нашай Нівы дазваніліся да бацькі Мельнікавай, і мужчына нечакана прызнаўся, што яго дачка ўжо даўно знаходзіцца ў Беларусі. Паводле яго яна жывая і здаровая, але сам ён апошні раз бачыў Анжаліку гэтай зімой. Адметна, што Мельнікава захоўвае пэўную сакрэтнасць, і нават нумар тэлефона дачкі яе бацька не ведае. Цытата. «Яна мне сказала, ты мне не звані, я буду званіць сама. Ну і часам тэлефануе, але нумар тэлефона заўсёды схаваны і не вызначаецца». Канец цытаты. Нагадаем, што спікерка каардынацыйнай рады Анжаліка Мельнікава пакінула тэрыторыю Польшчы 26 лютага 25 года і паляцела спачатку ў Лондан, а адтуль на Шры-Ланку і пасля ў Дубай. 25 сакавіка мінулага года яна перастала выходзіць на сувязь. Каардынацыйная рада заяўляла, што 13 сакавіка з яе акаунта былі спампаваныя дакументы, якія тычацца працы арганізацыі. У тым жа месяцы, паводле звестак кіберпартызанаў, Мельнікава перавяла на асабісты рахунак больш за 150 000 даляраў са сродкаў фонду «Беларусь Ліберці». Таксама вядома, што перад знікненнем яна наведавала Кубу і Шры-Ланку разам з Аляксеем Лабеевым, супрацоўнікам лукашэнкаўскіх спецслужбаў. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. До сустрэчы ў нядзелю.